Яшчэ одна важная тэма. Беларусь у лідарах свету, што праўда, у вельмі сумнай катэгорыі смяротнасць ад ужывання алкаголю. У нашай краіне найвышэйшая ў свеце. Гэта вынікае з даследавання, апублікаванага ў аўтарытэтным медычным часопісе The Lancet Public Health. Навукоўцы прааналізавалі ўзроставыя стандартызаваныя паказнікі смяротнасці і гады жыцця, страчаныя як праз заўчасную смерць, так і праз хваробы, выкліканыя алкаголем. Вынікі несуцяшальныя. Наша краіна знаходзіцца на першым месцы ў свеце паводле ўзроўню смяротнасці, звязанай з алкаголем. І ў тройцы краінаў з найбольшымі стратамі якасці жыцця. Узроставы стандартызаваны паказнік у Беларусі складае болей за 164 смерці на 100 тысяч асобаў. Рызыка памерці ад праблемаў, звязаных з алкаголем у Беларусі найвышэйшая ў свеце. Пры гэтым паводле сумарных стратаў здароўя і жыцця Беларусь знаходзіцца на трэцім месцы ў свеце. На кожныя 100 тысячаў насельніцтва ў нашай краіне прыпадае амаль 6 тысячаў страчаных гадоў жыцця і здароўя. Гэта супастаўна з Украінай і толькі крыху менш, чым у Расіі. Даследаванне грунтуецца не толькі на наўпроставых справаздачах нейкіх краінаў, але і на ўскосных паказніках. Дадатковая смяротнасць, колькасць курцоў або тых, хто п'е, колькасць прададзенага алкаголю і шмат што іншае.